Так, сонячного настрою табе. Усё, і Максу адправіла. О, прывітанне, сябры. Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. А мы тут с Полинкой усім нашим віншавальныя паштоўкі адправілі. Я дзяўчыначка, беларусачка, у вачах маіх сінь васількоў. Ай, дарэта-рита. Браво, Кася. Салют усім! Прывітанне. А у цябе мы бачым настрой спявальны з самага ранку. Ага, а ўсё чаму? Чаму? Таму што я электронную паштоўку атрымала. От каго? Ха-ха, сама не ведаю, подпісу не было. Уявіце, устаю, сонная такая, зусім без настрою. А тут раз, і паведамленне прыйшло. Гляджу, а мне паштоўка віншавальная з пажаданнем сонечнага дня. І настрой адразу палепшыўся. Не проста палепшыўся, а ўзляцеў да нябёсаў. Мы вельмі рады, Кася, што змаглі твой сум прагнаць. Вы? Значыць, гэта вы мне паштоўку даслалі? Так, Кася, мы. Лесік сёння прапанаваў усім добраранкаўцам віншавальныя паштоўкі адправіць. Ха-ха, гэта ён здорава прыдумаў. Дарэчы, той, хто першым пачаў дасылаць віншавальныя паштоўкі, быў вельмі добрым і сонечным чалавекам. Я так лічу. Лесік, а калі з'явілася першая электронная паштоўка? У 1994 годзе. Значыць, электроннай паштоўцы ўжо 27 год. Так? Малайчына, Кася, добра лічыш. Я стараюся. А наогул, калі з'явілася першая паштоўка, яны ж былі зроблены з паперы, так? Вядома. А вось калі гэта было, дакладна невядома. У кожнага народа існуе свая версія. Напрыклад? Напрыклад, жыхары Китая лічаць, што прататыпам паштоўкі была звычайная візітоўка. Калі хтосьці прыходзіў у госці, а гаспадара не было, то ён пакідаў сваю візітоўку, так? Менавіта так. А ў Англіі лічаць, што аднойчы мастак Добсон на каляды даслаў свайму сябру картку з выявай зімы. І так сябру гэты падарунак спадабаўся, што Добсон вырашыў і астатнім сваім сябрам такія ж карткі даслаць. І пайшло-паехала. Усе захацелі такія ж падарункі атрымліваць і іншым дасылаць. Так, а вось не картку, а першую віншавальную паштоўку прыдумаў мастак з Англіі Джон Келкот Хослі. А на нашых землях таксама здаўна паштоўкі дасылалі адзін аднаму? Вядома, але вось што цікава. У нас паштоўкі спачатку называліся не паштоўкамі, а адкрытымі пісьмамі. Таму што яны не ў канвертах былі, так? А вось я уявіць не магу, як спраўлялася пошта раней. Да света ўжо столькі віншавальных паштовак адпраўлялася. Затое зараз, калі можна адправіць паштоўку па электроннай пошце, працы ў паштальёнаў стала значна менш. Геніяльная ідэя! Электроннай паштоўкі. За адно імгненне тваё віншаванне даляціць да адрасата і ўзніме яму настрой. Сябры, а вы сёння таксама можаце даслаць свайму сябру віншавальную паштоўку з пажаданнямі добрага дня. Сябру будзе прыемна, і настрой у яго стане яшчэ лепшым. Гэта як у мяне. А зараз давайте паглядзім мультфільм. Ён таксама ўздымае настрой. Давайте. А давайте мы ў казкі пагуляем. Прапануеш прыдумаць свае казкі? Ці казачнае прадстаўленне з рознымі героямі наладзіць? Цур, я тады прынцэсай буду. Палінка, у нас карона ж ёсць? Ну ёсць, і не адна. Зараз прынясу. Ды пачакайце вы, дзяўчынкі. Я прапаную не прадстаўленне, а гульню, як вы ведаеце казкі. Я і пытанне вам падрыхтаваў. Просто пытанне? А я так хацела прынцэсай пабыць. Кася, пытанне казачнае. Гэта ж таксама цікава. Ну добра, давай ужо свае пытанні, разумнік. Сябры, і вы далучайцеся да нашай гульні. Правярайце сябе. Слухайце, пытанне першае. Яно будзе табе, Кася. Ці зможаш ты пералічыць колькасць і назву тых персанажаў, ад якіх уцёк у казцы Калабок? Лягчэй простага. Значыць так, бабуля – раз, дзядуля – два, потым заяц. Гэта 3. А яшчэ? Не збівай мяне, Лесік. Пасля зайца быў воўк. Гэта 4. Потым Калабку сустроўся мядзведзь. 5. І ліса. Ах, я б вельмі хацела, каб ад яе уцёк Калабок. Але гэтага не здарылася. Значыць, твой адказ 5. 5? Але я не згодная. З чым? З тым, што ліса Калабка перахітрыла. А можна казку гэтую перарабіць?
каб яе заканчэнне не было такім сумным. Ну тады гэта ўжо будзе казка на новы лад. Няхай сабе на новы лад, затое настрой не сапсуецца. Ну, добра, будзем лічыць, што я ад лісы калабок уцёк. Мне так болей падабаецца. Слухайце другое пытанне, і яно для Палінкі. У каго ператварыўся Іванушка, калі папіў вады з лужыны? Ну, гэта простае пытанне. Я ведаю, у казляня. Ах, ну шкада малога. Уявіць сабе не магу, як яму страшна было. Быў хлопчыкам, а стаў казляняткам. Просто жах нейкі. Кася, такая казка. Няправільная казка. Я прапаную таксама перарабіць яе на новы лад. І у каго ж тады Іванушка ператварыўся? Так, зараз прыдумаю. Во! У мурзляня! Такім мурзатым стаў, а пасля яго адмылі і сталі жыць, пажываць і ніколі не сумаваць. Ну, Кася, ты і фантазёрка. Слухайце наступнае пытанне. Яно мне? Яно ўсім. Назовіце таго героя казкі, у каго хвост застаўся у палонцы. Я ведаю, што гэта быў воўк. Але я таксама не хацела б, каб казка была такой. Кася, гэта не мы прыдумалі. Ваўка так правучылі. Ага, ты толькі на хвіліначку уяві, як ён будзе жыць без хваста. Воўк вам жа не яшчарка, каб у яго новы хвост вырас. І што ты прапануеш, Кася? Перарабіць казку, зрабіць яе на новы лад. Няхай, напрыклад, яго цэлы тыдзень адным пячэннем кормяць. Гэта тады не пакаранне, а ўзнагарода нейкая атрымаецца. О, вось і не. Калі крыху пячэння, узнагарода. А калі столькі дзён адно пячэнне есці, дык пакаранне. Ад салодкага у ваўка зубы забалець, так? Правільна. Вядома, зубы ён вылечыць і потым добрым стане. Хто ты казачцы канчына, а хто слухаў, малайчына. Ну, Кася, табе трэба самой казкі пісаць. А што? Я падумаю. Падумай, падумай. А зараз прапаную ўсім мульцік паглядзець. Хацела б я прыняць удзел у якіх-небудзь спаборніцтвах. Можна на байдарках, можна на яхце, а можна на лодках. Уяўляю, ветрык дапамагае, хвалі шапацяць. Прыгажосць. Такое магчыма толькі летам. Да разумею я. Просто успомніла, як цудоўна летнімі днямі. Столькі розных забаў прыдумаць можна. Але і восенню, і зімой не горш. А вось і горш. Кажуць жа, восень – сумная пара. І зусім не сумная. Яна задумлівая. Ну вось я, калі гуляю ў восеньскім парку, дык настрой адразу лірычным становіцца. І мне вершы пісаць хочацца. Ого, Лесик, ты пішаш вершы? Ну і ну. Я б не сказаў, што пішу, так, для сябе спрабую. І для мяне. Я ж твоя сяброўка. А ты яшчэ ніводнага верша мне не прысвяціў. Непарадак. Значыць так, мы з Палінкай і гледачамі зараз глядзім мульцік, а ты хуценька мне вершык сачыняеш. Ты пастарайся, я ў цябе веру. Кася, як заўсёды, у сваім рэпертуары. Давай, паэт. Час пайшоў. Мульцік, сябры. Сябры, зараз вы пачуеце вершык, які Лесік прысвяціў сваёй лепшай сяброўцы. Мне. Ну давай, паэт. Усе цябе уважліва слухаюць. Гэта не зусім верш, гэта загадка. Што за вядучая, прашу адгадаць. Весялушка-рагатушка, у яе два доўгіх вушка. А далей? Усё. Як усё? Мне, вядома, прыемна, што ты мяне вясёлай назваў. Толькі нейкая маленькая загадка. Хацелася паболей. А мне вельмі спадабалася. Лесік, ты малайчына. Дзякуй. А ў мяне ідэя з'явілася. Давайте нашых гледачоў папросім прыдумаць і вершы, і загадкі пра мяне. Чаму толькі пра цябе? Пра наш добраранак. Правільна. А мы потым наладзім паэтычную раніцу, дзе ўсе вашы вершы, сябры, прачытаем. І лепшыя паэты атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Умняша». Нагадваем наши адрасы. Поштовый 220-114, город Минск, улица Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак@gmail.com. А зараз мы запрашаем усіх на прагляд яшчэ аднаго мульціка.
Ну вось і ўсё на сёння. Наперадзе новы дзень. Няхай ён будзе цікаўным і светлым. А яшчэ сонечным і радасным. А мы сустракаемся, як заўсёды зранку, у нашым добраранку! Самым вясёлым ранку на ўсім белым свеце!